21. Гарантыяй майго хуткага вызвалення можа быць толькі беларускі народ. Цікава было пачуць ад вас навіну пра ірландскага дэпутата, які ўзяў палітычнае шэства над маей асобай. Безумоўна, дзякуй яму на добрым слове, але гарантыяй майго хуткага вызвалення можа быць толькі беларускі народ, рэальнай гарантыяй. Тым не менш, я ўдзячны палітыку з Ірландыі за палітычную падтрымку. Летом восенню 20-го мы ўсе разам зладзілі сапраўдны подзвіг. Мы паўсталі супраць дыктатуры без выкарыстання гвалтоўных метадаў. Ніколі такога ў найновейшай гісторыі свету не было. Гэта падзея планетарнага маштабу. Дыктатура разгубілася, але выстаяла. Ёй нават здаецца, што прыйшоў час рэваншу. Але гэта не так. Пасадзіўшы тысячы людзей за краты, рэжым толькі трошкі адцягнуў час падзення, але ніякім чынам не ўмацаваў сваёй пазіцыі. Вязні сталі знакамітымі нават за межамі Беларусі. Хто ведаў Вітальда ў той Ірландыі? Кабліцкі суд не запакаваў мяне на 5 гадоў. Бадай што ніхто. А я ж нічога не зрабіў для такой папулярнасці. Я такі самы Вітальд Ашурак, які выйшаў з мегафонам 9 жніўня 20-го года да Лідскага райвыканкама. Я не ведаў, стаў лепшым. Міжнародная вядомасць мне здабылі пракурор, так званы, і суд Лідскага району. Згодзін, што яны ставілі за мэту ізаляваць мяне. Добра, гэта я магу зразумець. Ці ёсць эфектыўнасць у маей ізаляцыі. На маё месца прыйшлі цудоўныя лідскія людзі, якія справяцца лепей за мяне. Дык што гэта за эфектыўнасць? Калі скончыцца доўгая, суровая зіма, пачнецца весна, мы з вами будзем бачыць, а дакладней назіраць другую частку гэтай п'есы. Упэўнены, што яна скончыцца на мажорнай ноце. Буду вельмі рады сустрэцца з вами, з усімі, і пачаставаць вас кавай. Ліст да жыхаркі Ліды ад 14 лютага 21 года. Жыве Беларусь!